І вось у гэтыя мясціны. І вось з таго часу ўжо тысячагоддзі прашугалі над гэтым палескім краем. Змянілася тут усё. А вось назова засталася нязменная. Любань. Вось, панове, якое гэта моцнае і чароўнае слова «любоў». Ну што, панове, хадземце глядзець, што тут цікавага. Спецыялісты тапаніміцы таксама згаджаюцца, што назва падходзіць ад стараславянскага слова «люба». Гэта значыцца «любае месца». А яшчэ яны кажуць, што вось тут, дзе сёння мястэчка Любань, язычнікі колісь тут праводзілі свае шлюбныя рытуалы. Ну вось зараз як жа шлюб бяруць? Хто ў царкву ідзе, хто да касцёлу, хто ў ЗАГС, хто проста дома, у хаце. А калісьці не, панове. Раней язычнікі вось збіраліся тут на гэтым вастраўку і тут бралі шлюб. Ну, жаніліся. Ну, кажучы, па-сённяшняму распісваліся. Значыцца, а можа, кажуць іншыя, што тут проста на гэтым вось вастраўку, дзе сёння Любань, проста збіраліся закаханыя. Вось тут яны збіраліся, ўсе выходзілі з лесу сюды, на гэты вастравок, сустракаліся тут, а пасля, сустрэўшыся, разыходзіліся ўсе ўжо парамі, па балоце, значыцца, кожная пара да сваёй купіны. І вось недзе тут і калісьці збіраліся, і збіраюцца сёння закаханыя. Праўда, панове, сёння тут няма нікога, таму што восень, не сезон. Раней жа, паважанае панство, вось тут вакол гэта былі адны балаты, лес і балаты. Ну і вось адзіным шляхам, які злучаў вось гэты любы астравок, ну, Любань з усім астатнім светам, гэта была вось гэтая рэчачка Арэса. Значыцца, вось менавіта па ёй вось любаньцы і траплялі ў іншыя гарады і вёскі. Ну, а яшчэ па гэтай рэчцы яны сплаўлялі лес, на плытах везлі адсюль збожжа, мёд, розныя ганчарныя вырабы. Ну, а тут для Любані, канешне, калі яны праплывалі, глядзелі, як тут прыгожа, спыняліся, выходзілі вось на бераг, казалі: «Эх, ляпата!» і заставаліся тут на ноч.
Лёлик. Лёлик и Болик, запомните наши имена. Болик да Лёлик, Лёлик и Болик. В наших кишенях мапы и лупы. В наших кишенях ножи и запалки. В наших кишенях фальшивые визы. В наших кишенях усы самоклейки. Ну, вось хлопцы на чаўнах па Арэсе ездзілі, вось, тавар вазілі, на ноч заставаліся, насельніцтва расло, ну, гэта ж зразумела ўсё. Люба не першыню узгадваецца вось у 1566 годзе. І ўжо ўзгадваецца не як вёсачка, а як мястэчка, у якім ужо было 35 дамоў, дзе пражывала 225 жыхароў. І на той час Люба не ўваходзіла ў склад слуцкага княства. І ў мястэчку гэтым ужо было аж 35 дамоў, у якіх пражывала 225 жыхароў. Ну і вось, значыць, у гэтых жыхароў было аж 20 валокаў вораўнай зямлі. Ну, гэта па-нашаму, значыцца, 430 гектар. О. Ну, а ўладарамі вось тут у Любані на той час былі князі Алелькавічы. Апошнім панове па мужчынскай лініі з гэтага слаўнага роду Алелькавічаў гэта быў Юрый Юр'евіч Алелькавіч. І вось калі Юрий Алелькавіч памёр, то ўсе яго, значыцца, уладанні перайшлі да яго адзінай дачушкі Соф'і. Ну, а Соф'я пазней пабралася шлюбам з Радзівілам, і вось Любань увайшла ў склад радзівілаўскіх земляў. Вось такім чынам. Ну, і я вам скажу, што Радзівілы Любань полюбілі. Ну, недарэмна ж Любань мае такую назову – Любань. І вось яны паглядзелі, што народ тут такі працавіты, добры. Яны дабавілі яшчэ любанцам зямлі вось ворыўнай, пашняў, сенажацяў і сказалі: хлопцы, працуйце, і Бог вам у помач. А было гэта ўсё недзе ў першай палове 17-го стагоддзя. І жылі вось тут, я вам скажу, хлопцы, вось мёд пілі, вось вадой з калодзежа запівалі і ў вус не дулі. Дарэчы, я хочу сказаць, панове, што раней вось беларусы, яны барод не насілі. Беларуса пазнавалі вось па даўгіх льняных валасах, вось як у мяне, і па вусах. Яны казалі калісьці, продкі нашыя, што вось вусы – гэта чэсць, а барада, она і ў казла бывае. Ну і вось я вам скажу, што вось трошкі гэтыя вусы нашым хлопцам паабсмалівалі, вось, калі пачалася ў 1654 годзе вайна з Расіяй. І вось, панове, на самым пачатку гэтай вайны з маскоўскай дзяржавай у 1655 годзе вось гэтым шляхам праз Любань на старажытны Слуцк ішло войска Трубяцкога. І вось, ідучы на Слуцк, яны цалкам абрабавалі Любань. Але старажытны Слуцк узяць ім так і не ўдалося. І вось яны былі вымушаны ізноў жа праз Любань вось адступіць на ўсход. І адступаючы, яны раззлаваныя, мястэчка гэтае спалілі, пакінуўшы тут толькі адны галавешкі. І вось прыйшлі любанцы, значыцца, пасля гэтай вайны на свае селішчы, на гэтае папялішча, паглядзелі на гэтыя галавешкі, паплакалі трохі, пагаравалі, што ж ты тут плачам, гору не паможаш, працаваць трэба. Взяліся яны за працу, адбудоўваць свае дамы. Ну, а тут жа на сябе працуй, а трэба ж і на князяшча працаваць. Тут жа, значыцца, пасля вайны трэба адбудоўваць масты, плаціны, гаць, усё. Трэба ўсё рабіць, а за князя тады, панове, быў тут у слуцкім княстве Богуслаў Радзівіл. Ну і вось Радзівіл пабачыў, як любанцы добра працуюць, і настолькі пранікся да іх вось такою любоўю, што ўзяў і вызваліў іх ад прац на сябе і надаў любанцам права на самакіраванне па магдебургскаму праву. Ну і на чале з бургамістрам. Ну і вось калі любанцам аб гэтым вось распавялі, то шчасцю іхняму не было канца. Яны тут гулялі, кажуць, цэлы тыдзень, пілі за князя Богуслава, за ўсю ягоную радню. Ну і на сходзе парашылі князю Богуславу у Любані паставіць помнік. Ну, вось не ведаю, зрабілі яны гэта ці не. Ну, калі не, то я думаю, што вось сённяшнія любанцы нашчадкі ты гэтую памылку выправяць і паставяць у Любані помнік Богуславу Радзівілу, бо ён вельмі шмат, панове, зрабіў дзеля гэтага мястэчка. Гістарычная даведка. Радзівіл Богуслаў нарадзіўся 3 траўня 1620 года ў Гданьску. Ваенны і дзяржаўны дзеяч Вялікага княства Літоўскага, мецэнат.
Вучыўся у Кейданах, Вільні, Нідерландах, Парыжы. Неаднаразова выбіраўся паслом на сейме. Харунжы, Вялікае княства Літоўска у 1638 і 1646 годах. Канюшы Вялікае княства Літоўска з 1646 года. На сеймах Рэчы Паспалітай выступаў за правы пратэстантаў, найперш кальвіністаў, да якіх належаў сам. Пасля смерці бацькі стаў уладальнікам Слуцкага і Капыльскага княства. У Слуцку сабраў архіў, дзе зберагаліся каштоўныя рукапісы, у тым ліку радзівілаўскі летапіс. Збіраў творы мастацтва, складаў рэлігійныя гімны. Аўтар замалёвак з панарамамі беларускіх гарадоў. На службе ў Багуслава Радзівіла былі многія вучоныя і дзеячы культуры. Ну вось Багуслаў Радзівіл даў Любані права на самакіраванне, і справы адразу пайшлі ўгару. Вось напрыканцы 17 стагоддзя, панове, тут ужо было аж 100 двароў, уяўляеце, дзе пражывала 700 жыхароў. Ну, а цэнтрам мястэчка, панове, гэта, канешне, была вось гэтая гандлёвая плошча. Ну, правда, тады тут у адрозненне сённяшніх дзён не было такіх будынкаў. Тут стаяла карчма такая, ну, правда, шыкоўная карчма, і ад гэтай гандлёвай плошчы у розныя бакі адыходзіла 4 вуліцы. Гэта Урэцкая, Старая і Паддубская. Ну, такая невялічкая 4-я вулачка была, тады новаўтвораная якраз. Она так і звалася «Новая ад балота». Ну, а недзе вось у 1700-х годах, якраз на самым пачатку 18 стагоддзя, на гандлёвай гэтай плошчы ў Любані і была пабудавана першая праваслаўная царква, ну, вядомая ў летапісах. Ну, і кажа, дачыненне да будаўніцтва гэтай царквы мелі такія шляхцічы Горваты. Кажуць, у 1700-х годах ёй апекаваўся Сільвестр Горват. А вось у 1740-м недзе годзе Раіна Горват царкве вот Свято-Преображенскай у Любані нават перадала частку сваёй маёмасці. І вось тая царква старая прастаяла у Любані аж до 1863 году. Ну, а ў тых годах не так вырашылі царкву перабудаваць. Царква была драўляная, састарэла, і мясцовыя жыхары вырашылі пабудаваць на тым жа самым месцы новую царкву і пабудавалі таксама драўляную. Але вось у 1912 годзе тая царква згарэла по неведомым причинам. І мясцовыя жыхары хацелі вось будаваць новую, але тут пачалася рэвалюцыя, і у нас уже церквы былі забароненыя. А вось гэта царква Свято-Преображенская была пабудавана на новым месцы недзе на пачатку 90-х гадоў мінулага стагоддзя. З хрысціянскіх храмаў, панове, калісьці у Любані была таки одна праваслаўная царква. Ну, а яшчэ, кажу, тут была лютэранская кірха, але вось звестак ніякіх пра яе не захавалася. А вось касцёла тут раней не было, але ён узнік тут вось недзе на пачатку гэтага стагоддзя. І вось гэты касцёл пабудавалі недалёка ад праваслаўнай царквы і асвяцілі касцёл у гонар Маці Божай Фацімскай.
Пасля другого падзелу Рэчы Паспалітай, у 1793 годзе Любань увайшла ў склад расійскай імперіі, а праз год, у 1694 годзе, у нас пачалося паўстанне Тадэўша Касцюшкі. І вось услед за палякамі у абарону сваёй годнасці і волі выступілі і беларусы. І вось тут у нас пачаліся стварацца паўстанцкія атрады. І тут па вёсках, па мястэчках паскакалі вершнікі з заклікам, што возьмемся за руки, станем цвёрда, абаронім сваю зямлю, нашу волю. І вось, каб сабраць тут на Меншыне вось гэтыя раскіданыя атрады і каб папоўніць паўстанцкія рады смелымі рашучымі змагарамі, цэнтральная дэпутацыя Вялікага княства Літоўскага ў рэйд на Меншчыну адпраўляе 7-й полк рэгулярнага войска у 800 чалавек і 1000 добраахвотнікаў пад кіраўніцтвам Стэфана Грабоўскага. Гістарычная даведка. Грабоўскі Стэфан нарадзіўся 24 чэрвеня 1767 года у вёсцы Асташына Новогрудскага павета. Военны начальнік, адзін з кіраўнікоў паўстання 1794 года. Пасля заканчэння рыцарскай школы ў Варшаве харунжы у войску Вялікага княства Літоўскага, уваходзіў у склад Віленскай масонскай ложы. У вайну Расіі з Рэчы Паспалітай 1792 года падпалкоўнік Стэфан Грабоўскі вызначыўся ў баях пад Мірам і Брэстам. У час ачышчэння Вільні ад расійскага гарнізона менавіта атрад Грабоўскага адыграў вырашальную ролю ў адступленні расійскіх войск. Прымаў удзел у баях пад вёскамі Солы і Паляны у складзе паўстанцкага войска ВКЛ пад камандаваннем Якуба Ясінскага. Удзельнічаў у абароне Вільні у ліпені 1794 года. У канцы жніўня 1794 года узначаліў рэйд 2000 атрада паўстанцаў на Меншчыну і Магілёўшчыну. І вось па дарозе да Грабоўска далучаліся і сяляне, і шляхта. І вось ён гэтым рэйдам хацеў яшчэ адцягнуць на сябе частку расійскіх войск ад асноўных паўстанцкіх атрадаў. І на Грабоўскага быў кінуты казачы полк, а яшчэ 4000-е войска генерала Цыцыянава. Але Грабоўскі не ўступаў з імі ў вялікія баі, а адмахваўся малымі сутычкамі і рухаўся далей. І вось 4 верасня 1794 года паўстанцкае войска пад камандаваннем Стэфана Грабоўскага падышло вось да Любані і пачало пераправу праз гэтую рэчку Арэса. Але вось толькі калі пачалі пераправу, на іх накінулася ўтрое большае войска генерала Цыцыянава. І тут вось пад Любанню пачалася бітва. І вось гэтая бітва ішла цэлы дзень, да самага вечара. І вось сілы, канешне, былі нероўныя. Ды і зразумейце самі, што супраць абучаных салдат і казакоў выступалі ў большасці гэта сяляне з віламі і косамі. Кажуць, што ў атрадах Стэфана Грабоўска было вельмі шмат дзяцей шляхты з шаблямі і паляўнічымі ружжамі, але ўсе яны былі гатовыя перамагчы альбо памерці. Грабоўскі зразумеў, што бітву тут яму не выйграць. І ён бачыў проста, як на гэтым полі вось каля Любані гінуць лепшыя сыны айчызны, соль нацыі, Генафон. І ён бачыў, што ўсе гэтыя хлапцы гатовыя загінуць за бацькаўшчыну. Але хто ж тады будзе жыць дзеля яе? І Стэфан Грабоўскі, заціснуты з усіх бакоў і апынуўшыся ў безвыходным становішчы, прымае рашэнне спыніць бітву. І вось, панове, 4 верасня 1794 года вось тут на полі пад Любанню загінула больш за 500 паўстанцаў і больш за 1000 было ўзята ў палон. У Любані, панове, жыве вось чалавек, якім ганарыцца ўся Любаньшчына, ўся Беларусь. Гэты чалавек прайшоў усю вайну ад першага да апошняга дня і перамогу сустрэў у Берліне. Дарэчы, там ён сустрэўся са сваім земляком з Любані, які ў Берліне напісаў вось гэты партрэт ягоны. Тут, дарэчы, яшчэ 3 сцягі, вось савецкі, амерыканскі і англійскі, калі вось гэтыя 3 краіны вызвалялі свет ад нацыстаў. Знаёмцеся, беларускі пісьменнік Іван Андрэевич Муравейка. Я один со старейших жыхароў Думаўскага района. 90 гадоў это
не маленький термин для человека. А я не отчуваю себя старым, отчуваю себя молодым. Я люблю природу, лес, речку, людей. Когда подобается все новокольное, значит, человек еще молодый. Он хочет жить. Особливі гутарки заслуговує такое слово, назва «любань». Любовь для мене – це, ну, сказати, усе життя. Мені здається, що пригажей Любані, Любанщини нема. Мог бы я дома поехать к члену Союза письменников с 53-го года у Мінську тримати квартиру, поїхати у Мінськ. Але застався в Любані, де народився, там і пригодився. Вялікая і цікавая, панове, гісторыя вось гэтага мястэчка Любань. І само мястэчка такое, ну, вельмі прыветлівае і